Захоўваем і развіваем традыцыйнае, дадаем сучаснае. Пад такім дэвізам працуюць педагогі Магілёўскай школы мастацтваў нумар 6. Сваім выхаванцам тут прапануюць вывучэнне беларускай народнай культуры ад фальклору да традыцыйных рамёстваў. Сёлета ў школе адкрылі новы накірунак – ручное ткацтва. І цяпер навучаюць дзетак працаваць на ткацкім станку. У беларускім адзенні з уласным акампанементам задорныя дзяўчаты з вуліцы запрашаюць у школу мастацтваў. Вывучэнне народнай культуры тут зрабілі прыярытэтным, каб захоўваць традыцыі і перадаваць маладым. Формирование любви и бережного отношения к традициям белорусским развивает любовь к родине, развивает любовь к своей культуре, бережное отношение к тем истокам, которые мы имеем сегодня. Это дает возможность развиваться дальше детям. У школе мастацтва займаецца 250 маленькіх магілёўчан. Школа працуе па 7 напрамках дзейнасці. З гэтага года з'явілася магчымасць вывучаць ігру на дудзе. А па напрамку дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва пачалі навучаць ручному ткацтву. Набылі станок. У гуртку з дзясятак малых і ім падабаецца новы від дзейнасці. Мы сначала рисуем на лісточкі, а потом прикрепляем его к вот этому. Это не так уж сильно сложно, но надо смотреть, как все аккуратно должно быть, и чтобы не было дырок, и чтобы все было красиво. Мы приносим что-то новое и современное. Они могут ткать и дорожки из старых каких-то вот вещей, и использовать и кожу, и джинсы, и какие-то новые материалы. И делать работы совершенно нетрадиционные, то есть смешивать техники. Каб асвойваць рамяство было больш спрытна, у школе мастацтва вырашылі на лето замовіць яшчэ 10 дзіцячых ткацкіх станкоў. Крыстіна Каранкевіч, Дзяніс Бутылін, Навіны Рэгіён.